у басейне. Пераклад Надзеі Кандрусевіч. На падворку, побач з кароўнікам, у якім жыве мама-му, усё ішло як заўжды. Малы дапамагаў бацьку рамантаваць трактар, маці карміла курак. Сабака спаў сабе ля будкі. Побач на лузе пасвіліся каровы. Неўзабаве прыляцеў крумкач. Ён шукаў маму-му. Аднак сярод кароў мамы-му чамусьці не было. Мама-му стаяла з роварам на дарозе. Крумкач сеў на стырно. Кар, мама-му, і што ты тут робіш? Прывітанне, Крумкач. Мы з Лінай едзем у басейн. Уяўляеш, там можна праехацца ў трубе, а яшчэ атрымаць сапраўдны медаль. А ёечкі, ушчыкніце мяне за пёркі. Каровы ж не атрымліваюць медалёў. Каровы не катаюцца на трубах, бо могуць у іх захраснуць. Тут на ровары пад'ехала Ліна. Паехалі хутчэй, мама-му, пакуль нас не заўважылі. Паклікала яна. Бывай, Крумкач! Развіталася мама-му і паматляла рожкамі. Бывай здарова, дарагая карова. Памахаў крылом Крумкач. Ты ж там да ніткі вымакнеш. У басейне увіхалася процьма народу. Нехта скакаў у ваду, нехта даваў нырца, а некаторыя проста плавалі. Тут струменілі вадаспады і каціліся хвалі. Высіліся горкі і трампліны. А яшчэ гадавалася шмат зялёных раслін, нібы ў джунглях. Чур я ў трубу! Закрычала мама-му. Тым часам Ліна скочыла з трампліна. Ну, зараз як занырну! Нагамі ўперад! Глядзі, Ліна! Закрычала мама-му. На сцяне вісела шыльда са значкамі, якія выглядалі ўсё роўна, як сапраўдныя медалі. Глянь, мама-му, Паказала Ліна на адзін значак. вось гэта майстар. Яго даюць тым, хто ўмее затрымліваць дыханне пад вадой 5 секунд і можа пускаць бурбалкі. Ну, і я так магу! Сказала мама-му. А вось срэбная рыбка. Яе калісьці атрымаў наш малы. Ён скочыў у ваду з бартка і праплыў аж на 25 метраў. Мама-му паказала капытом на яшчэ адзін значак. А гэта што? І за што? Які прыгожанькі! Залатая рыбка. Ведаеш, гэты значак атрымаць вельмі складана. Патлумачыла Ліна. За яго трэба скочыць у басейн і праплыць 25 метраў на глыбіні. О, хачу такі! Паведаміла мама-му. Мама-му плыла і адфырквалася, а з вады тырчэлі толькі галава і хвост. Давай, мама-му, не спыняйся! Заахвочвала маму-му Ліна. У цябе атрымаецца! Пасля заплыву мама-му адпачывала ў дзіцячым басейне. Вады там, па праўдзе кажучы, налілі кату па пяту, але затое яна была цяплейшая. Я тут крыху паспу. Прамямліла мама-му. У сауне стаяла моцная гарачыня. У мамы-му сталі заплюшвацца вочы і абвіслі рожкі. Звычайна тут усе сядзяць на ручніку. Але ж калі ў цябе ёсць хвост, дык лепей падсцяліць 2. Задуменна прамовіла мама-му.
Крумкач сядзеў на дрэве і выглядаў вельмі засмучаным. Мама Му показала яму маленькую скрыню. Отгадай, что я привезла с бассейна, Крумкач? Запыталася яна. Заплющи вочы, тады покажу. Ушчыкніце мяне запёркі. Як жа я ўбачу, калі заплюшчу вочы? Убачиш, убачиш. Ну, калі ласка, Крумкач, заплющи вочы. У мяне няма часу, мама Му. Трэба ляцець. Ну, почекай, Крумкач. Погляди. 1, 2, 3. Мама Му адчыніла скрыню, і Крумкач зазірнуў усярэдзіну. Што гэта за такое? Золотая рыбка, Крумкач. Я атрымала яе, бо праплыла ў басейне 25 метраў на глыбіні. У Крумкача апусціліся крылы. На глыбіні. Уздыхнуў ён. Ну, Крумкач, ды глянь ты, ну, хіба ты не рады, што мне далі медаль? У басейне. Кар. Там жа паўсюль вада. Жах. Яна ж мокрая. Забедаваў Крумкач. Мама Му засмуцілася. Яна думала, што Крумкач парадуецца за яе. Яна ж праплыла цэлых 25 метраў і атрымала сапраўдны медаль. Тут Ліна шапнула нешта на вушка маме Му. Ліна, твоя ідэя просто цуд. Адказала мама Му. Мама Му зазірнула праз вакно у пакой малога і Ліны. Дзеці там штосьці майстравалі. На стале валяліся аркушы паперы, нажніцы, клей і залатая фарба. Ліна загнула аркуш і зрабіла птушыныя крылы, а малы склеіў іх ды пафарбаваў. Дзякуй, малы, што ты даў нам свой медаль, срэбную рыбку. Сказала Ліна. Так, ты малайчынка. Сказала мама Му. Мама Му паклікала ўсіх кароў на двор, дзе яны сталі ў кола і пачалі чакаць. Урэшце прыляцеў Крумкач. Кар, што вы ўсе тут робіце? Занепакоіўся ён. Чакаем цябе, Крумкач. Патлумачыла мама Му і загадкава усміхнулася. Ага. Нам усім хочацца паглядзець, як ты атрымаеш медаль. Ушчыкніце мяне запёркі. Мама Му, ты ж у курсе, што я не ўмею плаваць. Але ж ты ўмееш лятаць. Адказала мама Му. Вось, праляці, калі ласка, 25 метраў высока ў паветры. Потым дай нырца з даху кароўніка, і тады атрымаеш сваю лятучую рыбку. Залатую. Кар! Лятучую рыбку? Залатую? Не паверыў Крумкач. Мама Му кіўнула. Крумкач выпрастаўся. Проляцець 25 метраў? Ды лёгка! Шаноўныя спадарыні і... спадарыні, трымайце, кароўкі, свае рожкі, бо зараз вы пабачыце лётчыка аса! Закрычаў ён. Загаласілі каровы. І Крумкач стралой прыпусціў высока-высока ў неба. Зараз яны пабачаць такое, чаго не бачылі ніколі ў жыцці. Сказаў Крумкач сам сабе. Наперад, Крумкач, я лячу 10 метраў, 20, 30, 40. Ось у парадку, Крумкач. 60, 70, 80 метраў. І вось я перакульваюся ў паветры і лячу на спіне. А зараз я приземляюся на дах кароўніка Алі. Ап! Давай, Крумкач! Закрычала мама Му.
Цяпер толькі засталося даць нырца з даху кароўніка. І медаль твой. Толькі гляньте, дороженькие коровочки, на мяне! Закричаў Крумкач. Ён склаў крылы і каменем рухнуў ўніз. Цяпер медаль дакладна ў маёй кішэні! Закричаў ён. Але я пакуль што не прызямлюся! Глядзіце, якія фенты можа ўрэзаць шэрая маланка! І Крумкач даў нырца яшчэ раз, проста на кароў, якія спешна прыгнуліся. Крумкач развярнуўся ля зямлі і зноў узняўся ў неба. У кароў ажно дух заняло. Крумкач перакуліўся ў паветры, на імгненне завіс на крылах і ўрэшце прызямліўся між каровамі. Каровы гучна зарыкалі ды запляскалі ў капыты. З вашага дазволу я ўручаю гэты залаты медаль Крумкачу шэрай маланцы. Урачыста абвесціла мама-му. Крумкач адкашляўся. Дзякуй вялікі, хаця для шэрай маланкі гэта было зусім не складана. Сказаў ён. Увечары Крумкач уладкаваўся побач з мамай-му. У кароўніку панавалі утульнасць і спакой. Толькі жавалі сваё сена каровы. Я ніколі раней не атрымліваў сапраўдных медалёў. Прызнаўся Крумкач. Я ж не люблю плаваць. Крумкач, але ж ты любіш лятаць. У цябе ўсё цудоўна атрымалася. Сказала мама-му. Далі Бог. Карр! Насамрэч у мяне ўсё заўжды цудоўна атрымліваецца. Ганарыста заўважыў Крумкач. Хтосьці не ўмее плаваць, але лятае як маланка і таксама можа атрымаць медаль.